Доброй раніцы, шаноўнае гаспадарства. Сёння хацелася бы паразмаўляць наконт кейса стрыжака, сабраўшы першыя факты, першыя доказы і першыя аналітычныя паведамленні пра тое, што адбываецца. Дык вось, стрыжак ён лічыўся заўсёды загадчыкам фонда Байсол, фонда дапамогі палітычным вязням, апазіцыйным дзеячам, которые, значится, былі прыцягнуты да крымінальнай адказнасці, ну і атрымалі іншага кшталту рэпрэсіі. У апошні час высветлілася, што гэты фонд больш падаўляючую частку сродкаў, большую частку сродкаў выкарыстаў сабе, ну, на заробкі і на іншыя справы. А так званым вязням засталося зусім мала. І пры гэтым усяляк было замоўчана і не дапускалася разгалошвання звестак наконт таго, куды гэтыя грошы стрыжак падзеў. А цяпер высвятляецца, што стрыжак яшчэ і рассылаў нейкія дикпікі, ну, што па-ангельску азначае фотаздымкі свайго палавога органа. Струка, як кажуць па-беларускі. Дык вось сёння высветлілася і яшчэ некаторыя факты і некаторыя вельмі шакуючыя падрабязнасці. Таму хто такі стрыжак і на чыю ён карысць працуе? Давайте вось зараз літаральна прабегнемся хуценька па гэтых новых фактах. Бо я раней думаў, што стрыжак гэта такі авантурыст, гэта твар міжнароднай мафіі, такі фінансіст дробны, усялякай кантрабанды нелегальных тавараў, кантрабанды людзей праз мяжу, якую у іх колах называюць эвакуацыяй вязняў, ну і іншы нейкі мухляж з фінансаваннем апазіцыі. Але выяўляецца, што тут справа больш складаная. Глядзіце самі. Стрыжак з вялікай верагоднасці яшчэ можа быць і ізраільска-турэцкім шпіёнам. Глядзіце, стрыжак з'яўляецца ці то заснавальнікам, ці то адзіным удзельнікам Далінінкас па-літоўску, фонда Байсол, ну, пра который мы узгадвалі толькі што. Кіраўнік фонда стрыжака Байсол нібыта нейкі Віталіус Моцкус па-літоўску. І ён служыць у экзархаце сусветнага патрыарха ў Літве. А той, у сваю чаргу, падтрымліваецца неўзлінскім CFDF, Cooperation for Democracy Foundation. Вот так вот. А ў Германіі абмяркоўваецца пытанне у гэтыя часы, паводле запыта адной з палітычных партыяў, якім чынам стрыжаку пералічвалі грошы ў ягоны фонд з нямецкага дзяржаўнага бюджэта. Такім чынам не выключана, што стрыжак яшчэ і нямецкі шпіён. Вось, глядзіце, нямецкі, ізраільскі і турэцкі. Так што я працягваю лічыць тое, што думаў ад пачатку наконт усяго гэтага. Што гэты скандал з сексуальнымі дэвіяцыямі стрыжака павінен адцягнуць увагу, зацямніць тое, што ягоны фонд на працягу вот ужо 5 гадоў раскрадае грошы, ну, спонсараў, данатараў і грантадаўцаў. І працягваю таксама лічыць, што ўплывовыя людзі, ну, куратары, не куратары, уплывовыя на яго, которые маюць на яго ўплыў, на стрыжака, просто параілі стрыжаку,
Сам бы ён ніколі да такого не дадумаўся, сам бы ён не здагадаўся. Параілі агучыць цалком выдуманую гісторыю сваёй сексуальнай апантанасці, каб вывесці яго з-пад удара за растрату мільёнаў на дапамогу ўвязням рэжыму, так бы мовіць. Канешне, яго лепей было б эвакуяваць у Беларусь, як Мельнікову ці Пратасевіча. Але гэта было б ліквідацыяй і прывяло б да ліквідацыі ягонай агентурнай сеткі. Прыходзіцца ісці на кампраметацыю Стрыжака як умоўнага рэзідэнта для таго, каб захаваць ягоную сетку агентаў. Ну нічога, што са Стрыжака не ўбудзе, а вялікую справу зробяць, захаваюць ягоную агентуру. У інтэрнэце разумныя назіральнікі думаюць таксама прыкладна вось такім чынам. От цытую: ды 100% гэтая валтузня вакол Струка ёсць інфармацыйны шум, за дапамогай якога падофісныя шчуры намагаюцца адвесці ўвагу ад злачынстваў. Так не бывае, каб все у двухкосе каб уся незалежная журналісцкая брація прынялася не замоўчваць, а наадварот прасоўваць абсёр тоже апозіцыянера. Двухкосці закрываюцца. Дык вось да, так можа быць толькі тады, калі інтарэсы куратараў агента супадаюць з інтарэсамі грантадаўцаў. А знешняя сітуацыя, ну і ўнутраная таксама, складваецца вельмі небяспечна для агентуры. Ну, і трэба адцягнуць увагу. І прыкладна так робіць мафія. Перад нападам на банк, напрыклад, мафія падпальвае магазин дзе-небудзь у іншым раёне, падалей ад банка, каб паліцыя туды ламанула і каб грамадскасць туды таксама звярнула сваю ўвагу, а тут яны потым будуць ціхенька рабіць свае крымінальныя справы. Калі ўжо нехта заняўся у медыярэсурсах выкрывальніцтвам Стрыжака, то трэба пайсці па слядах ягоных трансфераў, грашовых перакладаў. І тады высветліцца ўсё дакладна і высветліцца тое, з кім ён звязаны. Бо гэта самыя надзейныя факты, якія вызначаюць сутнасць любой палітычнай афёры. Накіруй увагу на фінансавыя потокі, і ты атрымаеш усе патаемныя выйсці таго, пра каго хочаш правесці расследаванне. І яшчэ цікавая заўвага. Як толькі ў Беларусі пачалі масава выпускаць адсуджаных за палітыку, Ціхановскага і іншых, так адразу ўзнік скандал са Стрыжаком. А чаму? Бо ён стаў непатрэбны. І засталося толькі адно пытанне. А хто падставіў, хто злівае Стрыжака? Нашыя. Я маю на ўвазе беларускі. Туркі, літувісы, жыды, немцы альбо рускія. Вот тут у мяне няма адпаведнага адказу. Я схільны думаць, што зліваюць яго літувісы. Але хутчэй за ўсё мы гэтае пытанне пакуль не зможам
высветліць і не зможам даць на яго адказ. А вы што думаеце, шаноўнае гаспадарства? Калі ў вас ёсць адказ на гэтае пытанне, дашліце яго, калі ласка, у сваім каментару. Дзякуй за ўвагу.